Добрый вечер, шановное спадарства. Я бачу, што удзельнікаў у нас робіцца ўсё больш і больш. Так што давайте пачынаць. Я вельмі рада вітаць усіх вас на нашай сённяшняй імпрэзе пад назвай «Успамін пра Штэтл. Яўрэйская гісторыя, публічная гісторыя Беларусі». І перш за ўсё хачу павітаць вас ад імя Германскай асацыяцыі усходнееўрапейскіх даследаванняў, ад імя Гётынгенскага універсітэта імя Георга Аўгуста і канкрэтна ад імя аддзелу беларускіх даследаванняў у рамках нашай асацыяцыі. Наша асацыяцыя пачала ўжо пэўны час назад рэгулярна арганізоўваць імпрэсы падобнай сённяшняй для таго, каб разам з нашымі беларускімі калегамі дыскутаваць пытанні, якія важныя не толькі для нашых унутраных, але і для міжнародных дыскурсаў. Некалькі заўваг. Па-першае, сённяшняя імпрэза запісваецца. Па-другое, нашы працоўныя мовы сёння беларуская і нямецкая з сінхронным перакладам. Вы можаце выбраць мову, націснуўшы на сімвал зямнога шара і абраўшы тую мову, якую вы хочаце. Адпаведна, інструкцыя зараз з'явіцца ў чаце. А цяпер адносна нашай сённяшняй праграмы. Спачатку, пасля кароткага вітання і прадстаўлення, слова атрымаюць нашыя выступоўцы, нашыя сённяшнія госці. Мадэрацыю возьме на сябе Фелікс Акерман. Пасля кароткіх выступаў пачнецца уласна этап абмеркавання. Спадзяемся на вашыя пытанні. Калі ласка, пішыце вашы пытанні ў раздзеле «Пытанні і адказы», «Fragen und Antworten», «Questions and Answers». Ну і яшчэ адна заўвага. Моя вялікая падзяка ўжо зараз нашым перакладчыкам. Перакладчыцы Ірыне Герасімовіч і перакладчыку Сергею Пулавіцкаму. Вельмі шчыра я хачу падзякаваць за арганізацыю і падтрымку Алесі Белановіч-Пэцца і Паліне Мізун. А цяпер дазвольце мне зрабіць каротказмястоўны ўступ у нашай сённяшнюю імпрэзу. Шматвекавая гісторыя звязвае яўрэяў з Беларусю. Беларусь часта была месцам прыстанішча для еўрапейскіх яўрэяў, якія ў сярэднявеччы мусілі часта ратавацца напрыклад, з гісторыі Германіі. Яўрэі наклалі вялікі адбітак на гісторыю Рэчы Паспалітай, на гісторыю Вялікага княства літоўскага і таксама ў час пасля далучэння гэтых тэрыторый да расійскага імперыі тэрыторыя Беларусі ўвайшла ў так званую яўрэйскую рысу аседласці. Яўрэі былі прысутныя ў эканамічным, палітычным, рэлігійным, культурным жыцці. Паводле перапісу 1897 года ў расійскай імперыі 920 тысяч чалавек тадышніх насельнікаў Беларусі тым ці іншым чынам пазначылі сябе як яўрэі. У міжваенны час у Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспубліцы яўрэі таксама пакінулі вельмі значны след у гісторыі і культурным жыцці. Беларусь была шматкультурнай і шматэтнічным краінай. Яўрэі не былі там чымсьці асаблівым, яны былі ўвасабленнем гэтага шматкультурнага, полікультурнага спадчыны. Беларусь была краінай з рознымі культурамі, рознымі мовамі, рознымі рэлігіямі. І якраз сённяшнім імпрэзай мы пастараемся ўспомніць пра гэта ў поўнай меры. Пасля нападу гітлераўскай Германіі на Савецкі Саюз па розным ацэнках 500 тысяч беларускіх яўрэяў сталі ахвярамі Халакосту, забойства еўрапейскіх яўрэяў. У гэтым сэнсе яны былі асаблівай групай ахвяр.
то бок яны былі ахвярамі як агульнаеўрапейскай хвалі вынішчэнняў, але таксама яны падзялялі з усім насельніцтвам Беларусі і яе трагічны лёс. Каб мы уяўлялі сабе маштабы гэтых германскага ўварвання, паводле розных ацэнак ад 1 700 000 до 2 100 000 чалавек загінулі ў выніку гэтай вайны на знішчэнне. Але якімі б жудаснымі не былі ўспаміны пра Халакоста і пра злачынствы Другой сусветнай вайны, мы не хочам, каб яны дамінавалі ва ўспамінах пра еўрапейскую гісторыю Беларусі, каб яны выцяснялі і зацямнялі іншыя аспекты яўрэйскай культуры, яўрэйскай культурнай гісторыі ў Беларусі. І гэтаму мы пастараемся прысвяціць нашу сённяшняе абмеркаванне, паглядзець на тое, якія сліды пакінулі яўрэі ў самых розных сферах жыцця і якім чынам сёння захоўваецца памяць пра гэта, пра памяць пра яўрэйскую культурную спадчыну. Мы сёння запрасілі 3 даследчыкаў з Беларусі, а мадэраваць нашу імпрэзу будзе Фелікс Акерман. Я думаю, Фелікса Акермана ў нашым коле нікому прадстаўляць не трэба. Фелікс, тым не менш гэта зраблю, Фелікс працуе ў нямецкім гістарычным інстытуце ў Варшаве, і ён якраз прадставіў сваю габілітацыйную дысертацыю аб гісторыі месцаў зняволення, а сваю доктарскую дысертацыю ён абараняў па тэме Гродна як палімпсест. Шырокай грамадскасці Фелікс вядомы больш за ўсё сваімі допісамі ў Франкфурт Allgemeine Zeitung, адной з найбуйнейшых газет Германіі. Можна сказаць, што Фелікс сапраўды з'яўляецца адным з вельмі важных будаўнікоў мастоў паміж германскай і беларускай навукай. І застаецца толькі згадаць, што якраз нядаўна ён завёў сабе яшчэ і акаунт у Твітары, дзе таксама можна сачыць за яго допісамі. Фелікс, табе слова. Дзякуй табе, Анке, за гэтыя цёплыя словы. Я вельмі рады, што пасля тых доўгіх гадоў супрацоўніцтва з тымі людзьмі, якіх мы сёння запрасілі, я сёння буду мець радасць і гонар абмяркоўваць гэтую тэму. Дарэчы, у час Першай сусветнай вайны, пасля Першай сусветнай вайны, калі стала відавочна, што рэвалюцыя хутка пачнецца ў расійскай імперыі, то ўжо тады з тэрыторыі Беларусі шмат яўрэяў перасяляліся ў Германію, на тэрыторыю тадышняй германскай імперыі. Якраз тады паўстаў даследніцкая установа ІВО, не ў Берліне, праўда, а ў Вільні, але гэта быў якраз такі інстытуцыя, якая выбудоўвала трансдысцыплінарныя, транснацыянальныя масты ў даследаванні яўрэйскай культуры. Ужо згадвалася сёння рыса яўрэйскай аседласці. Гэта была тэрыторыя, якая цягнулася ад Літвы праз Беларусь да Ўкраіны. Вядома, што Беларусь была адной з асноўных тэрыторый. Шмат даследчыкаў ІВО, яны паходзілі з Беларусі. І я нездарма нагадваю пра гэтую гісторыю, таму што ў нас сёння таксама госці з гэтай тэрыторыі. Тамара Вяршыцкая з Навагрудку. Калі глядзець з Вільні, то Навагрудак – гэта поўдзень ад Вільні, захад сённяшняй Рэспублікі Беларусь. Навагрудак адна з першых сталіц Вялікага княства Літоўскага, вельмі важны горад у гісторыі. Тамара Вяршыцкая была доўгі час супрацоўніцай мясцовага музея.
цікавілася гісторыяй яўрэйства ў горадзе, і да яе вялікіх заслуг належыць стварэнне музея яўрэйскага супраціву на Вагрудкі, на тым месцы, дзе калісьці яўрэі з навагрудскага гета пракапалі тунэль, праз які яны здолелі ўцячы. Вось памяць пра гэтыя падзеі, але не толькі пра гэтыя падзеі, і ўвогуле пра яўрэйскую гісторыю Навагрудка стала прадметам асвятлення ў музеі. А наступны наш госць — это Сцяпан Стурэйка з Вільні. Там ён выкладае зараз у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце ў эміграцыі, таму што гэтая ВНУ была заснавана ў Мінску, але як і ІВО мусіла пераехаць у Вільнюс. Універсітэт сёння гэта важнае месца для навучання маладых беларусаў, і Сцяпана Стурэйка я ведаю як чалавека, які сістэмна працуе над даследаваннем гістарычнага і спадчыны. Сцяпан адзін з найважнейшых даследчыкаў па гэтай галіне, які аб'ядноўвае тэарэтычныя распрацоўкі з практычнай працай. Хаця ЕГУ знаходзіцца ў Літве, але тым не менш у фокусе даследавання, у фокусе праектаў застаецца Беларусь, і я спадзяюся, Сцяпан сёння прадставіць нам адзін з гэтых праектаў, якія ён ініцыяваў, якія злучаюць Вільню і Мінск. Гаворка будзе пра горад Ашмяны, які знаходзіцца на беларуска-літоўскай мяжы, гэта значыць літаральна у якой гадзіне езды ад Вільнюса. Ну і трэці наш сённяшні госць, трэцяя госця — гэта Інна Соркіна. Зараз Інна разам з Магдаленай Валігорскай рэалізуе праект, прысвечаны штэтлам. Інна якраз такі з'яўляецца знанай даследчыцай гэтых яўрэйскіх мястэчак на тэрыторыі Беларусі. І вельмі цікава прасочваць навуковую біяграфію Інны, як яна пачала з даследавання шляхецкіх радоў, іх памесця ў 18-19 стагоддзя, а потым выйшла якраз на даследаванне яўрэйскіх мястэчак. І Інна, наколькі я ведаю, сёння пакажа нам такой пэўны кейс горада Іўе, недалёка ад Навагрудка, дарэчы, са сваёй асаблівай спецыфікай. Інна не змагла працягваць сваё выкладанне ў Гродзенскім універсітэце, і цяпер яна афіліяваная з Варшаўскім універсітэтам. Пасля 3 выступаў Магдалена Валігорска выступіць са сваім каментарам. Магдалена, яна таксама вельмі аўтарытэтны спецыяліст па яўрэйскай спадчыне, як матэрыяльнай, так і нематэрыяльнай, традыцыі, звычаі. Ужо ў сваёй дысертацыі, якая была прысвечана клезмерскай музыцы, Магдалена адпаведным чынам расставіла акцэнты, і цяпер яна сістэматычна працягвае сваю даследчыцкую дзейнасць у гэтым ужо згаданым праекце, прысвечаным штэтлах, вывучаючы, якім чынам сёння захоўваецца гэта культурная спадчына. Я вельмі рады сёння вітаць вас усіх на нашым мерапрыемстве, і першай я перадаю слово спадарні Вяршыцкай. Сёння яна працуе ў Навагрудку з арганізацыяй «Дыялог», штаб-кватэра якой знаходзіцца ў Мінску, і з лонданскай арганізацыяй «Together Plan». Тамара раскажа нам пра вельмі цікавы, вельмі запамінальны праект, прывязаны да Навагрудка,
які скіраваны на дэманстрацыю гэтай культурнай спадчыны яўрэйскага жыцця ў Новагрудку. Калі ласка. Добрый вечер усім. Дзякую за запрашэнне на гэты вельмі цікавы круглы стол, на гэту дыскусію. І я вельмі рада сапраўды падзяліцца праектам, які мы рэалізуем зараз у гэтым годзе. Я падрыхтавала прэзентацыю. Спадзяюся, у нас атрымаецца паглядзець яе. Проект называется «Живый мемориал. Концепция для Дома Ванзейской конференции и яўрэйскіх партызан бельскіх у Беларусі». І, як бачыце, з пытальнікам на канцы. Мы реализуем гэты проект у рамках программы, объявленной немецким фондом FVZ. И проект мае яшчэ одну назву, агульная назва для шэрагу проектаў Young People Remember, моладзь памятае. Гэты проект з'яўляецца пілотным проектам альбо стартавым для майго доўгатэрміновага праекта, які мае на мэце стварэнне мемарыяла на месцы стаянкі партызанскага атрада бельскіх у Налібоцкай пушчы, які вядомы пад назвай Іерусалім. І мэтай нашага сучаснага праекта было фактычна дзве мэты. Мы мелі дзве мэты. Першая – гэта апрабіраваць новы метад для нас, новы метад арт-воркшопа, як форма працы з моладзевымі групамі ў месцах памяці. А другая доўгатэрміновая мэта, ўжо моя асабіста ў гэтым праекце, гэта сабраць міжнародную групу экспертаў, якія распрацуюць канцэпцыю і праект для мемарыяла на месцы стаянкі ў Налібоцкай пушчы з пазнейшай рэалізацыяй гэтага праекта. І вось праект гэты здзяйсняецца ў Новагрудку, безумоўна, з удзелам Новагрудскага музея, музея яўрэйскага супраціўлення. Гэты праект, у праекце удзельнічаюць таксама партнёры з Берліна, Ванзе, Дом Ванзейскай канферэнцыі. Ну, вядучы наш партнёр у гэтым праекце гэта бельгійская кампанія, якая носіць назву Медель. Артыстычныя воркшопы рэалізоўваў мастак германска-нямецкага паходжання, нямецка-яўрэйскага паходжання, які зараз жыве ў Францыі, у Ліёне, і завуць яго Роман Кроке. Праект у Беларусі рэалізоўваўся у жніўні гэтага года, і мы сабралі, з-за ковіду не адбыўся міжнародны абмен груп, і кожная група нямецкіх настаўнікаў і беларускіх настаўнікаў, студэнтаў, музейных супрацоўнікаў, але моладзі, працавала ў сваёй краіне. У нашай групе было 12 чалавек, і праца праводзілася ў Новагрудку і ў Налібоцкай пушчы. Вось у Новагрудку, на месцы, там, дзе сёння знаходзіцца яўрэйскі партызанскі атрад бельскіх, у нас быў таксама скетчер у нашым праекце, які рабіў замалёўкі падчас працы, і гэта сапраўды такая асаблівасць нашага праекта. Увогуле, Навардок, так яго называлі яўрэі, ён з'яўляецца сам па сабе жывым мемарыялам, і я вельмі рада, што магу вам зараз паказаць вось гэты яўрэйскі дом, які адноўлены літаральна новым уласнікам, так, як ён выглядаў да вайны, і, ходзячы па Наваградку, можна гаварыць пра тое, як яўрэі захоўвалі сваю спадчыну, ужываючы розныя архітэктурныя элементы, якія гаварылі ім, увесь час нагадвалі ім пра гісторыю, пра традыцыю, пра яўрэйскую культуру. Наш жа праект, ён быў арыентаваны на артыстычныя Unser Projekt war künstlerisch orientiert. Wir wollten einen künstlerischen... І поэтому Роман Кроке, якого ви бачите зараз на екрані, і удзельнікаў нашага праекта, ён працаваў з метафорай.
Метафора як інструмент для знаёмства з гісторыяй яўрэйскіх партызан, у прыватнасці атрада Бельскага. Гэта форма працы сапраўды аказалася захапляльнай, і фактычна ўсе ўключыліся вельмі актыўна ў праект. Суправаджала ўсё гэта гістарычная частка, якая складалася з маіх лекцый, з прэзентацый, паэтапна гісторыя узнікнення і дзейнасці гэтага атрада. І як бачыце, ізноў вось фотаздымак з часоў вайны 44-го года, на якім вельмі яскрава адлюстраваны характар гэтага атрада. Гэта байцы, гэта жанчыны і гэта дзеці. То есть гэта быў сямейны атрад. І гэта адна з яго асаблівасцей. На май 44-го года у атрадзе звыш 1000 чалавек. Гэта самы буйны атрад, яўрэйскі партызанскі атрад, які сапраўды меў сваёй мэтай супраціўлення ад пачатку і да канца. І вось наш скетчер таксама намаляваў нашу групу там у Наліботскай пушчы на месцы гэтага атрада. Кіравалі атрадам браты Бельскія, і ў экспазіцыі музея супраціўлення гісторыі гэтага атрада прысвечана частка экспазіцыі, але экспазіцыя павінна і мае ўсе падставы быць пашыранай менавіта ў Новагрудку з-за таго, што мы маем ужо вельмі шмат артефактаў з Налібокскай пушчы з месца стаянкі гэтага атрада. Ідэя, якая была рэалізавана нашым скетчерам падчас праекту, яна ўзнікла з-за вось гэтых малюнкаў, зробленых партызанам атрада. Перец Шоршаты, так яго звалі пасля вайны, а калі ён стаў партызанам, у атрадзе звалі яго Павел Шейнвард. І ён быў з Польшчы, але быў бежанцам, які дайшоў сюды да Беларусі і аказаўся ў Лідзе, у лідскім гета, а пазней у атрадзе Бельскім. І вось ён намаляваў усю гісторыю атрада. Пасля вайны жонка аднаго з камандзіраў, Хая Бельская, яна склала вось гэты план. А план над ім, гэта план зроблены, удакладнены, ужо зроблены Сергеем Піваварчыкам разам з групай моладзі, таксама яўрэйскай моладзі, якія працавалі ў 19 годзе. Некалькі дзён быў такі летні лагер у нас. І мы паспрабавалі удакладніць гэты план атрада. Падчас нашага ж праекту нашы удзельнікі, яны рабілі свае арт-інсталяцыі з прыродных матэрыялаў у пушчы, якія расказвалі гісторыю гэтага атрада. І ведаеце, вось мурашнік, які вы бачыце тут на доле, гэта і ёсць жывая мадэль гэтага атрада. Таму што мурашы гэта, яны ўвесь час былі заняты некай працай, так як партызаны ў лесе. Цяпер чалавек у адным месцы, можаце сабе ўявіць, гэта было жыццё, гэта быў штурм, у якім былі майстэрні, у якім была вытворчасць наладжана так, што яны маглі забяспечыць сябе ўсім неабходным для жыцця ў лесе. І заўсёды стаіць пытанне. Вось тут на здымку вы бачыце сляды ад зямлянкі. Гэта тое, што зараз засталося ў лагеры. І гэта месца было фактычна згублена. Але мы знайшлі яго толькі дзякуючы тому, што адзін чалавек, ірландзец, журналіст з Амерыкі, з Нью-Йорк Таймс Пітер Дафі, у 99 годзе прыехаў сюды, каб сабраць матэрыял для сваёй кнігі. І вось тады мы знайшлі гэты лагер. Да нядаўняга часу, літаральна 2 дні таму назад, памёр вось гэты чалавек, Андрейчык Еўген Осіфавіч, адзіны партызан з гэтага атрада Бельскіх, які жыў у Беларусі. І пытанне, ці заўсёды мы будзем ведаць дастаткова, каб вярнуць нашу памяць і гісторыю на гэта месца, яно мае вельмі просты адказ. Не. Праз 10 гадоў, калі мы там нічога не зробім, гэта месца ізноў будзе згублена, і ўжо няма сведкаў, якія змогуць яго паказаць. Вось таму мы маем мэту стварыць там мемарыял у лесе, у пушчы, у заказніку. Пытанне, ці гэта павінна быць сімуляцыя гісторыі, як ёсць такія партызанскія лагеры, якія створаны пад Мінскам, напрыклад, ці гэта месца павінна
увекавечыць сямейны партызанскі лагер, які стаў фенаменам у гісторыі партызанскага руху ў Беларусі і ў гісторыі супраціўлення ў Еўропе ў гады Другой сусветнай вайны. Як мы можам захаваць гэту гісторыю ў пушчы? Для каго будзе гэта месца? Для каго будзе гэты мемарыял? Я абсалютна упэўнена, зыходзячы з майго 20-гадовага вопыту працы ў гэтай тэме, што гэта месца павінна, яно будзе мець значэнне не толькі для аднаго народа ці групы людзей, але і для ўсяго свету. Гэты праект яшчэ плануецца ў стадыі вось пачатковай. Але ёсць адзін праект, які мы ўжо фактычна завяршаем. Гэта праект памятнага знака 11 сем'ям праведнікаў сярод народаў свету з Навагрудчыны. Гэты праект рэалізуецца з удзелам валанцёраў. Валанцёрская праца ў Беларусі увогуле гэта на нулявым узроўні, гэта не развіта абсалютна. Ведаеце, у гэтай сітуацыі, у якой мы зараз знаходзімся, вельмі цяжка нешта рабіць, але менавіта дзякуючы гэтай сітуацыі мы знайшлі групу валанцёраў, якія пабудавалі для нас вось гэту пляцоўку пад помнік, які будзе устаноўлены вельмі хутка. Лагер Бельскіх пазначаны пакуль што толькі вось так. Ён пазначаны гэтым інфармацыйным стэндам, які мы усталявалі ў 2019 годзе і правялі тады першы, не ведаю, як сказаць нават беларускую реюніон, першую сустрэчу нашчадкаў партызан гэтага атрада. Яны ўсе хочуць прыязджаць, яны ўсе хочуць, каб гэта месца засталося. І ў наступным годзе, я думаю, мы зробім яшчэ одну сустрэчу і будзем будаваць мемарыял. Дзякую вам за ўвагу. Vielen Dank, Tamara. Ich finde das jedes Mal wieder neu. Дякую великі за ваш доклад. Мяне заўжды вельмі ўражвае, колькі людзей у гэта уцягнута і сколькі ўсяго вы робіце. І цяпер я вельмі рады пачуць Сцяпана Стурэйку і пра ашмяны на поўначы Рэспублікі Беларусь. Степан, du musst das Mikrofon noch anstellen. Степан, калі ласка, тобі треба ще мікрофон уключити. Пробачте, калі ласка. Так, сапраўды. Одну секунду. Так, у мяне дзіўным чынам працуе кампутер, але все, так, зараз наладзілася. Дзякуй вялікі, Фелікс. І, ну, я перад усім хочу сказаць, што як я асабіста трапіў у ашмяны, гэта была воля лёсу, калі вельмі даўно, яшчэ ў 2012 годзе, я пазнаёміўся з будучымі, як высветлілася, калегамі з беларускага камітэта ІКАМОС, старшынём якога я сёння праз амаль 10 гадоў з'яўляюся, якія займаліся стварэннем новай пастаяннай экспазіцыі ашмянскага краязнаўчага музея. І сярод экспанатаў гэтага музея, і, магчыма, галоўным экспанатам тады аказалася ашмянская сінагога. Я зараз яе пакажу. Гэта будынак, які, ну, ён унікальны сваімі ўнутранымі роспісамі. І тады, у той момант, у 12-13 годах, калі стваралася гэта экспазіцыя, да сінагогі было немагчыма падступіцца. Не было ані рэсурсаў, не было дастатковага імпэту, але з цягам час ішоў, рэсурсы, магчымасці з'яўляліся, і імпэт з'явіўся. І у 2018 годзе у Еўрапейскі гуманітарны універсітэт сумесна з беларускім ІКАМОСам пачаў цэлую праграму, цэлы накірунак дзейнасці
які я называю захаванне і актуалізацыя спадчыны былых сінагог у інтарэсах мясцовых супольнасцяў. І галоўнай асаблівасцю гэтага накірунку з'яўляецца практычнае увасабленне тэарэтычна пастулату у сучаснай працы з культурнай спадчынай, пастулату аб тым, што галоўны стейкхолдер усёй працы са спадчынай гэта мясцовая супольнасць, мясцовая грамада. І, адпаведна, галоўны сэнс любых праектаў з'яўляецца не галоўны, вельмі важкі сэнс. Гэта не толькі як такое абнаўленне ці захаванне памяці, але гэта і рэалізацыя сацыяльнага патэнцыялу, паляпшэнне якасці жыцця і гэтак далей, мясцовай грамады. І вось гэтыя будынкі былых сінагог, нягледзячы на тое, што я не з'яўляюся спецыялістам па яўрэйскай спадчыне, я не вывучаў ніколі ідзіш, я, сапраўды, можна сказаць, што крыху выпадкова натрапіў на гэтую тэму, але мне здалося, і чаму вось мы пачалі рухаць гэтую тэму больш і больш актыўна, мне здалося, што вось гэтай сінагогі, якіх у Беларусі у занядбаным стане каля 50, гэта такі выдатны прыклад спадчыны без нашчадкаў. І праца з ім цікавая не толькі як праца з габрэйскай спадчынай, але і як вось прыклад такой тэарэтычнай, практычнага ўвасаблення вельмі такіх авангардных тэарэтычных падыходаў, як можна працаваць са спадчынай, каб яна стала сваёй. І на гэтым шляху чым мы займаліся на працягу 4 гадоў. 4 гады мы, па-першае, займаліся адвакатаваннем вось гэтай спадчыны, гэтых былых сінагог у Беларусі, перадусім у Ашмянах, але не толькі, і ў Віцебску, і ў Жалудку, і у некаторых іншых гарадах. Мы спрабавалі камунікаваць, наладжваць сувязі з мясцовымі ўладамі, таму што ў Беларусі без мясцовых уладаў амаль нічога немагчыма зрабіць. Мы стараліся працаваць з мясцовымі супольнасцямі. Мы ладзілі семінары, канферэнцыі, міжнародныя канферэнцыі. Мы ладзілі святы і ў Віцебску, і ў Ашмянах, святы прысвечаныя у тым ліку гісторыі вось гэтых занядбаных сінагог ці іх парэшткаў. Вось. Мы, безумоўна, надавалі вялікае значэнне развіццю міжнародных сувязяў і вывозілі беларускіх рэстаўратараў, беларускіх чыноўнікаў, прадстаўнікоў мясцовых супольнасцяў у Літву, перадусім у Літву, паказвалі ім вось літоўскі вопыт працы з аналагічнай спадчынай і гэтак далей. І ўсё гэта вельмі добра развівалася, пакуль, канешне, не настаў 20-й, а перадусім 21-й год. І я не ўпэўнены, што беларускія ўлады здолелі пагасіць грамадска-палітычны пратэст, але дакладна яны здолелі сур'ёзна паўплываць на працу аматараў аднаўлення сінагог. Тым не менш, у межах адведзеных 7 хвілін літаральна некалькі словаў, што атрымалася зрабіць. Перадусім, гэта запуск такого, ізноў жа, праграмнага даследавання, якое то актывізуецца, то крыху прабуксоўвае ў залежнасці ад наяўнасці імпэту і сродкаў. Вось, гэта даследаванне, якое называецца «Гісторыя сінагог пасля сінагог». То бок, што адбывалася з гэтымі будынкамі ў кантэксце гарадскога развіцця пасля 45-го года, пасля таго, як яны былі канчаткова адарваныя, адабраныя ад яўрэйскай грамады, і гэта адбывалася паўсюль у Беларусі. Вынікі гэтага даследавання можна пачытаць у часопісе «Zeitschrift», які мы штогод выдаем у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, і гэты часопіс цалкам прысвечаны
усходнееўрапейскім яўрэйскім даследаванням. Я потым кіну у чат спасылку на аўтаматычную старонку. Гэтыя часопісы знаходзяцца ў адкрытым доступе, кожны можа спампаваць, пачытаць. Мы, як беларускі камос, у нашым складзе ёсць прафесійныя архітэктары, рэстаўратары. Мы вельмі доўга падыходзілі да распрацоўкі канцэпцыі аднаўлення ашмянскай сінагогі. Мы здолелі прэзентаваць у Менску нацыянальным гістарычным музеі гэтую канцэпцыю. Мы потым здолелі зацвердзіць яе на навукова-метадычнай радзе. Это ўсё доўжылася вельмі доўга, і нарэшце мы амаль што распрацавалі праектна-сметную дакументацыю на першую чаргу кансервацыі і аднаўлення будынка ашмянскай сінагогі. А паралельна вялася распрацоўка канцэпцыі аднаўлення віцебскай вялікай любавіцкай сінагогі. Зараз з гэтымі праектамі не ўсё так проста, але дакументацыя захоўваецца, все гэтыя распрацоўкі захоўваюцца, і ў любы момант ім можа быць дадзены наступны ход. Новыя метады, мастацкія метады асэнсавання гэтай спадчыны. Хачу запрасіць усіх калег і усіх, хто зараз мяне слухае, у суботу, то бок паслязаўтра у Вільні адбудзецца публічная прэзентацыя в гібрыдным фармаце, і фізічна ў Вільні гэта будзе адбывацца, і у онлайн праз Zoom прэзентацыя аўдыёвізуальнай інсталяцыі нашай выкладчыцы Ксеніі Шталенковай, якая прысвечана цалкам гарадзенскай сінагозе, якая не закінутая, але яна, тым не менш, это будзе такая спроба асэнсавання спадчыны, іншай спадчыны, да якой беларусы не заўсёды мелі дачыненне, і гэта спроба асэнсавання. Таму, калі ласка, запрашаю. І тое, што мы фактычна працягваем рабіць, гэта падтрымка лакальных ініцыятыў у Беларусі, у Гродна, у Ашмянах, у Віцебску, каб усё ж такі тая грамадскасць неабыякавая, якая мае не толькі абстрактную цікавасць, але і пэўныя магчымасці, і хоча зрабіць, мае арганізацыйны патэнцыял для гэтага, каб яны захоўваліся і каб яны працягвалі адвакатаванне гэтай спадчыны і адпаведна рэалізоўвалі яе патэнцыялы і сацыяльны, і эканамічны, і любы іншы. Вось. Гэта тое, чым мы займаемся. Дзякуй. Дякую огромное. Vielen Dank auch an Степан. Дякую Степану. Праца у Ашмянах. І зараз ми виправляємося у Ілє. Город, назву якого я не можу вимовити. І мені вельми цікаво, що Інна Соркіна нам пропонує. Інна, wir sehen deine Präsentation. Інна, ми бачимо вашу презентацію, але вас не чуємо. Може, треба включити мікрофон? Цяпер вы мяне чуеце? Да, но зараз все бачаць меня, они хочуць бачыць твою презентацию. Так что ты еще раз переходи на PowerPoint там унизе. Да, и зараз презентацию пачынай, и будет добра. Не переходя обратно. На жаль, напэўна, калі я запускаю прэзентацыю, аўтаматычна выключаецца моя відэакамера, за што я вельмі прашу прабачэння.
Я хочу пазнаёміць з некаторымі вынікамі нашага сумеснага даследавання, якое адбываецца у рамках вось дадзенага праекта міжнароднага, назва якога прадстаўлена на слайдзе. І для дадзенага праекта былі абраныя 6 былых штэтлаў з тэрыторыі Беларусі, гэта Іўе і Мір. Я увогуле хацела 2 словы сказаць, патлумачыўшы, якім чынам я зацікавілася праблематыкай гісторыі габрэяў, габрэйскай спадчыны. Я калі была студэнткай гістарычнага факультэта Гродзенскага універсітэта, то моя дыпломная праца была прысвечана гісторыі майго роднага мястэчка Капыль, радзівілаўскага, магдэбургскага мястэчка, але, як высветлілася, і мястэчка з багацейшай габрэйскай спадчынай. Затым была моя ўжо кандыдацкая дысертацыя, прысвечаная мястэчкам Беларусі першай паловы 19 стагоддзя, якая была напісана пераважна на архіўных матэрыялах. І яшчэ пазней ужо пачаліся такія палявыя даследаванні ў рамках праектаў міжнародных. У тым ліку адзін праект быў у нас сумесны з Тамарай Вершыцкай, маршруты па штэтлам. І вось у рамках дадзенага цяперашняга праекта мне прыйшлося здзейсніць шэраг экспедыцый у Іўе і Мір. Іўе гэта мястэчка мае бренд, мае такі імідж, як сталіца беларускіх татар. Але тым не менш, габрэі там займалі заўсёды да Другой сусветнай вайны дамінуючую частку насельніцтва. Менавіта у Іўе створаны адзіны у Беларусі музей нацыянальных культур, які мае такую, экспазіцыя мае такую назву «Пад адзіным небам праз стагоддзі». Яна складаецца з 4 залаў з гісторыяй карэннага насельніцтва Іўешчыны, дзе распавядаецца пра хрысціян, беларускія татары, беларускія габрэі і Другая сусветная вайна. Як карэнныя жыхары краю трактуюцца толькі хрысціяне, хоць татары і габрэі жывуць на Іўешчыне некалькі стагоддзяў. Гісторыя шматканфесійнага, шматэтнічнага Іўе паказваецца ў музеі выключна як гісторыя мірнага суіснавання і гармоніі. Не так даўно, у 2012 годзе, у Іўе паўстаў манумент у гонар сяброўства і адзінства канфесій Іўешчыны. Ён мае такі ж самы святочны мэсэдж пра этнічную разнастайнасць і гармонію. Тут мы бачым 4 стэлы, якія прадстаўляюць каталіцтва, праваслаўе, іслам, іудаізм. Помнік візуалізуе мінулую поліэтнічнасць горада з той самай сіметрыі, якую мы сустракаем і ў афармленні музея. Стэлы, якія ўпрыгожаны фігурамі Яна Паўла II, Дзевы Марыі, выявамі паўмесяца і міноры, павернутыя ў бок адпаведнага будынка храма. Што датычыць сінагог, то не так даўно у Іўе яшчэ існавалі 3 будынкі былых сінагог. Вось тут вы бачыце былую сінагогу, дзе сёння знаходзіцца спартовая зала. Гэта будынак сінагогі, дзе раней знаходзілася пякарня, цяпер пустуе будынак. І, на жаль, не так даўно быў знесены вось гэты 3-й будынак сінагогі, дзе пасля вайны была размешчана электрастанцыя. Знос гэтага будынка адбыўся ў 2014 годзе. І мы адназначна бачым, што, нягледзячы на тое, што стэла іўдзейская, яна ўпісана ў агульны такі ансамбль сіметрычны, але ўсё ж такі гэта стэла іўдзейская, яна мае зусім іншае значэнне з улікам таго, што апошнія габрэі Іўя эмігравалі ў 1990-х годах, а габрэйская спадчына горада падвяргалася і працягвае падвяргацца сістэматычнаму знішчэнню і перазапісу, а значыць, іўдзейская стэла, яна якраз сімвалізуе поўную страту рэлігійнай супольнасці і адлюстроўвае уладную пазіцыю хрысціянскай большасці пасляваеннага Іўе адносна спадчыны зніклай габрэйскай супольнасці.
Яшчэ одно месца ў Іўе, што выклікае пачуццё гістарычнай несправядлівасці і вельмі выразна адлюстроўвае супярэчнасць паміж нядаўна адкрытай мультикультурнай спадчынай горада і шматгадовай сістэматычнай практыкай яе перазапісу, гэта былыя габрэйскія могілкі. Могілкі перажылі вайну, выкарыстоўваліся ў пасляваенны час, аднак былі амаль цалкам знішчаныя ў 1960-е гады. Тут узведзеныя будынкі банка і жылога дома. Апошні нераспрацаваны ўчастак могілак у 2013 годзе быў абраны для размяшчэння мемарыяльнай кампазіцыі пад адкрытым небам пад назвай «Кола гісторыі». Тут знаходзіцца 14 масіўных валуноў, якія размешчаны па крузе, на якіх пазначаныя падзеі з гісторыі горада, найбольш важныя з пункту гледжання мясцовых уладаў. Тут і першая згадка Іўе, і калі горад атрымаў статус, калі мястэчка атрымала статус горада і так далей. Ёсць даты заснавання храмаў 4 канфесій, але, на жаль, няма ніводнай згадкі пра тое, што гэты мемарыял, ён узведзены на месцы на тэрыторыі разбураных габрэйскіх могілак, і што ў гады Другой сусветнай вайны на гэтым месцы адбываліся акцыі расстрэлы габрэяў. У такім выглядзе помнік выконвае акт перазапісу, падмяняючы савецкі метанаратыў наднацыянальнага братэрства і атэізму маркай мультикультуралізму, трывала замацаванай у міфе аб талерантнасці. Узгаданыя праекты памяці ў Іўе, іх асвятленне ў мясцовых СМІ, выдадзеныя краязнаўчыя навукова-папулярныя зборнікі. Усё гэта не выходзіць за рамкі афіцыйнага гістарычнага наратыва аб талерантным беларускім грамадстве, аб мірным суіснаванні, аб гармоніі ва ўзаемадзеянні этнаканфесійных груп насельніцтва. А старонкі так званай цяжкай гісторыі, якія разбураюць міф бесканфліктнай ідыліі ў шматэтнічным мястэчку, яны замоўчваюцца. Такія траўматычныя аспекты мінулага, як саўдзел мясцовага насельніцтва ў антыгабрэйскім гвалце, рабаванні габрэйскай маёмасці, застаюцца пад табу. Больш таго, у Іўе працягваецца практыка маргіналізацыі і сцірання габрэйскіх матэрыяльных слядоў у горадзе. Акрамя знішчэння будынка сінагогі, яшчэ хацела б звярнуць увагу на тое, што былі знішчаныя сляды надпісу на іўрыце на фасадзе аднаго з будынкаў старых Іўе, дзе да Другой сусветнай вайны размяшчалася школа Тарбут. Сляды габрэйскай цывілізацыі можна сёння ў Іўе знайсці ў прыватных калекцыях. Тут, напрыклад, так, гэта я хацела яшчэ сказаць пра знос будынка яўрэйскай габрэйскай сям'і Дварэцкіх у 2015 годзе і пра тое, што некаторыя такія парэшткі гэтага будынка знайшлі сёння месца ў бібліятэцы, якая месціцца побач, дзе раней знаходзіўся будынак Дварэцкіх. Так вось, вяртаюся да прыватнай калекцыі. Тут у Іўе гэтай справай займаецца Іван Буйко, былы ляснік, цяпер пенсіянер. Большасць рэчаў сваёй калекцыі ён знайшоў на гарышчах старых дамоў Іўе. Напрыклад, вось у гэтым будынку былі знойдзеныя дакументы з часоў іўеўскага гета. У будынку, які на дадзеным слайдзе, быў знойдзены кухонны посуд, які належаў габрэйскай сям'і, якая жыла тут да вайны. Таксама ў гэтым жа будынку, дакладней кажучы, у падворку гэтага будынка была знойдзена мацэва, якая, напэўна, выкарыстоўвалася ўжо як прыступка на ганку, значыць, была выкарыстана ў свой час пры будаўніцтве. І мінулая штэтла абсалютна нечакана ўварвалася ў сучаснае жыццё жыхароў Іўе ў 1994 годзе,
калі амерыканская балерына, харэограф і рэжысёр Тамар Рогав паставіла спектакль у лесе каля вёскі Стоневічы, там, дзе нацыстамі былі расстраляныя больш за 2500 габрэяў. Самі продкі Тамар Рогав паходзяць з Іўе. Дзядуля яе выехаў з Іўе ў 1911 годзе. Яе 29 сваякоў загінулі ў гэтым лесе. Спектакль пад адкрытым небам у Стонінскім лесе доўжыўся амаль месяц, сабраў тысячы гледачоў з усёй Беларусі і з замежжа, прыцягнуў увагу СМІ. І можна сказаць, што глыбока зацікавіў мясцовую супольнасць. Выбраўшы мясцовых габрэяў у якасці акцёраў, наняўшы дзесяткі мясцовых жыхароў для кіравання складанай лагістыкай гэтага прадпрыемства, гэтага мерапрыемства, Рогав, як яна сама падкрэслівае, змагла забяспечыць каталізатар для размоў як мясцовых габрэяў, так і негабрэяў аб іх досведзе ў якасці ахвяр, сведак, памочнікаў і злачынцаў. Хоць спектакль Рогав быў засяроджаны на паўсядзённым жыцці, а не на гвалце у часы вайны, ён паставіў перад мясцовым негабрэйскім насельніцтвам шэраг непрыемных пытанняў, такіх як лёс габрэйскай маёмасці. Сцэны, у якіх габрэі давяраюць сваім суседзям негабрэям на захоўванне свае каштоўнасці, напрыклад, самавар, альбо закопваюць іх у зямлю, сталовы посуд, альбо дзе сталовыя срэбныя прыборы тырчаць з зямлі ўсяго ў некалькіх метрах ад месца забойства, здымаліся з выкарыстаннем даваеннай мэблі і іншых рэчаў, якія збіраліся па навакольных вёсках. Гэта надало тэатральнай пастаноўцы трывожнае адчуванне аўтэнтычнасці, напружанасці. Звязваючы матэрыяльныя каштоўнасці габрэяў непасрэдна з месцам забойства, Рогав падкрэсліла, узняла праблему ўдзелу мясцовай супольнасці ў пераразмеркаванні габрэйскай уласнасці і ускоснай датычнасці да гвалту і несправядлівасці. Паказальна, што спектакль Рогав супаў па часе з іншым мемарыяльным жэстам. У 1994 годзе Іўе асвяціла свой самы малады храм, праваслаўную царкву. І новая царква прысвечана святому Габрыілу Беластоцкаму, хлопчыку, які нібыта быў забіты габрэямі ў рытуальных мэтах у канцы 17 стагоддзя. Выбар такога неадназначнага патрона для мясцовай царквы не прайшоў незаўважаным. Габрэі Іўе палічылі гэтае рашэнне абсурдным, абразлівым, крыўдным, апасаючыся, што культ Гаўрыіла Беластоцкага падсілкоўвае міф аб крывавым нагаворы, з якім яны сутыкаліся ў Іўі з дзяцінства. Галасы апошніх іўеўскіх габрэяў засталіся, на жаль, непачутымі. Больш за тое, несправядліва недаацэнены унёсак іўеўскіх габрэяў у важнейшыя праекты памяці. Тыя факты, што габрэйская стэла, манумента 4 рэлігій, мемарыяльная дошка на будынку былой сінагогі, шматлікія артефакты у музеі нацыянальных культур былі спансіраваны Тамарай Барадач, кіраўніком асацыяцыі выхадцаў з Іўе ў Ізраілі, не знаходзіць упамінання ні ў такіх глянцавых рэкламных матэрыялах, якія публікуе мясцовая ўлада, ні ў экспазіцыі музея і на сайце музея. Шэраг габрэйскіх ініцыятыў, такіх як мясцовы марш жыцця або арт-праект Тамар Рогав, рэтраспектыўна разглядаюцца і як вынік намаганняў мясцовай адміністрацыі. Траўмы і гістарычная несправядлівасць, нанесеныя мясцовым габрэям, застаюцца за межамі афіцыйнага дыскурсу. Дзякуй за ўвагу. Sehr gut, Ina. Also ich würde jetzt direkt die Kommentarfunktion an Magdalena Waligorska übergeben. І цяпер я перадаю права каментару Магдалене Валігорскай. Яна паспрабуе абагульніць тое, што мы пачулі ад нашых 3 выступоўцаў. Ну, а ўсіх удзельных, усіх слухачоў і слухачак я хочу заклікаць задаваць пытанні, карыстайцеся той функцыяй, якая там ёсць, пытанні і адказы на той мове, якой вам зручней.
Таким чынам, Магдаліна зараз будзе рабіць свой каментары, а мы будзем збіраць вашы пытанні. Шчыры дзякуй, Фелікс. Усе тры гэтыя мясцовыя праекты, гэтыя гісторыі былі неверагодна цікавыя, неверагодна захапляльныя. І я падумала, што сённяшняе наша абмеркаванне гучыць, здаецца, не надта аптымістычна, і тым не менш мне хочацца спачаць з такого даволі аптымістычнага тэзіса. Я зараз сфармулюю маю гіпотэзу і спадзяюся, гэта даць нейкі імпульс нашай далейшай дыскусіі. Я буду рада пачуць, што вы пра гэта думаеце. Дык вось, сёння мы хацелі пагаварыць пра публічную гісторыю, пра то, якія функцыі яна адыгрывае, якія шансы яна дае і якія выклікі яна нясе канкрэтна для беларускай сітуацыі. Я б сказала, што тыя прыклады, якія былі дадзеныя, становіцца ясна, што выклікі для публічных гісторый у Беларусі, звязаныя з яўрэйскай спадчынай, яны вялікшыя, чым у іншых сферах. Якраз такі яўрэйская гісторыя, яна доўгі час была закінутая, гэта тая тэма, якая перапісвалася ўвесь час. І гэтыя праблемы адбіваюцца сёння на захаванні яўрэйскай спадчыны, тое, пра што расказваў Сцяпан Стурэйка, напрыклад. Публічная гісторыя у Беларусі наогул цяжкая тэма, але у Беларусі можна дасягнуць большага эфекту, чым у іншых краінах нашага рэгіёну, то бок цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Таму што гэты спосаб абыходжання з мінулым запаўняе пустыя месцы, якія пакінула траўма. То бок вось у гэтым мой тэзіс. Праз тое, што яўрэйскай гісторыяй доўга ніхто не займаўся, склалася такое крытычнае становішча, яно было ясна паказанае ў вашых прыкладах. Але ўрэшце рэшт гэта здаралася паўсюль у краінах цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Недахоп падтрымкі з боку дзяржаўных органаў, недахоп экспертаў, дэфіцыт адукацыі па гэтых пытаннях, неадэкватнае асвятленне Халакосту у школьных падручніках, напрыклад, тое, што мы бачым сёння ў Беларусі. А калі гэтая тэма і з'яўляецца, то паказваецца як нешта асаблівае, нешта адасобленае ад агульнай беларускай гісторыі, калі кажуць, што яўрэі з іх гісторыяй яны ўсё ж не нашыя. Так што праблемы, якія ёсць у Беларусі, мы бачым і ў іншых краінах, у Літве, у Польшы, ва ўкраіне, у Венгрыі, сапраўды па ўсім цэнтральна-ўсходнім рэгіёне. Часткова здаецца, што ўжо запозна ратаваць яўрэйскую спадчыну, таму што і ратаваць ўжо амаль нічога няма. Засталіся часта толькі пустыя месцы, напрыклад, як на месцы стаянцы бельскіх, атрада бельскіх у лесе, альбо разбураных могілак, як у Іўе. Мы сутыкаемся з праблемай гэтага калектыўнага маўчання наконт пэўных тэм, напрыклад, гэта эксплуатацыя альбо пераразмеркаванне яўрэйскай спадчыны, ролі мясцовага насельніцтва ў ваенным гвалце. Якраз такі ў Польшчы і ў Літве, і ва ўкраіне гэтыя тэмы зноў жа ў афіцыйных наратывах з'яўляюцца мала. У фокусе стаіць ратаванне яўрэяў, праведнікі, але зусім не калабарацыя, не раўнадушша мясцовага насельніцтва.
И тем не меньше, я допускаю, что хотя зыходная ситуация у Беларуси подобная на іншыя краіны рэгіёна, тым не менш публічная гісторыя тут дае больш шансаў. Таму такая моя гіпотэза, тому што яўрэйская спадчына, яўрэйская гісторыя настолькі была маргіналізавана доўгі час, як і гісторыя Халакосту ўвогуле. І ёсць такая глыбокая траўма, адначасова звязаная з Халакостам, з разуменнем таго, што усе насамрэч бачылі, што адбывалася з яўрэйскімі суседзямі ў час Халакосту. Тут жа якраз такі ў гэтым рэгіёне людзей нікуды не вывозілі, а забівалі лічы на вачах іх суседзяў. Гэтая траўма захавалася, і на працягу больш як 70годдзяў пра яе мала гаварылі. І вось калі сёння ты дакранаешся да гэтых гісторак, калі ты клічаш, выклікаеш людзей на размову, то якраз падымаецца гэтая хваля, і мне здаецца, што тут выдатны патэнцыял ёсць у публічнай гісторыі абудзіць гэтую маўклівасць. Und es fehlen uns wirklich Можна спрачацца, наколькі ў Беларусі невысокі ўзровень і антысемітызму, як мне здаецца. Ці ёсць якія даследаванні, трэба паглядзець, але мне здаецца, што ў нашых даследаваннях трохі мы можам пабачыць, калі мы кажам пра ваенную гісторыю і пасляваенную гісторыю, то антысемітызм, гвалт супраць яўрэяў на тэрыторыі Беларусі былі не такім вялікім, як у Украіне, як у Польшчы. У Польшчы былі сапраўдныя пагромы пасля вайны, ва Ўкраіне таксама, у Беларусі не. Не хачу сказаць, што няма антысемітызму зусім, але наш досвед палявых даследаванняў у Беларусі, напрыклад, тое, чым мы займаліся з Іннай Соркінай, калі мы задаем пытанне пра яўрэйскую гісторыю, то ёсць гатоўнасць гаварыць пра гэта. У Польшчы ж мы бачым агрэсію часта, калі задаем гэтае пытанне. То бок гэта гатоўнасць гаварыць пра гэта. Ёсць пэўная адкрытасць, калі не адсутнасць антысемітызму. Гэта вельмі важна для публічнай гісторыі. І пасля яшчэ гэты факт, што як Тамара нам паказала ў прэзентацыі, Інна таксама, гэта мясцовыя, гэта людзі, гэта ініцыятывы знізу, якія сапраўды знізу ідуць. Гэта не нейкія НГО, гэта не фонды, якія рэалізуюць праекты, дзе лакальныя улады, мясцовыя улады проста удзельнічаюць, бо гэта добра для іміджа, для турызму. Не, тут мы бачым гэты неабходнасць, гэты дэфіцыт у людзей. Людзі адчуваюць, што там нейкі прагал у гэтай гісторыі. Гэта нейкая схаваная гісторыя. Яны ідуць да месца, дзе была сінагога, і руіны зараз засталіся, і яны знаходзяць гэтыя невялікія кавалкі металічных вырабаў і захоўваюць, і ва ўласных гаражах. Гэта нешта асаблівае. Мяне гэта вельмі захапляе ў Беларусі. Я б хацеў у вас запытацца, як вы думаеце, выпадак Беларусі, гэта сапраўды асаблівы выпадак? Або вы
не погодзіцеся з такім тлумачэннем, ці сітуацыю можна параўнаць з сітуацыямі ў астатніх краінах рэгіёна. Мы зараз не кажам пра палітычную сітуацыю, канешне, палітычная сітуацыя абсалютна іншая, але я кажу хутчэй пра гэтую мясцовую атмасферу. Як вы адчуваеце гэтую атмасферу? Як і Сцяпан Стурэйка, як вы адчуваеце гэту гісторыю? Наколькі важна для вас кааперацыя з людзьмі на месцы? Як можна гэты патэнцыял выкарыстаць? Як можна мясцовае насельніцтва пераканаць, як у тваім выпадку, напрыклад, Сцяпан, што гэта яўрэйская спадчына, якой вы займаецеся, што гэта і спадчына, якая належыць усім ашмянцам, усім людзям гэтага рэгіёна. Як гэты крок зрабіць? Як вы бачыце гэты патэнцыял нізавых ініцыятыў? Як мы звонку з іншых краін можам гэта мабілізаваць і падтрымаць? Гэта вельмі складанае пытанне зараз. Дзякую, Магда, Лена, за гэта рэзюмэ і за пытанні. Вельмі вострае. Адразу хачу гэта пытанне перадаць Сцяпану. Калі ласка. Ну, дзякую, Магдалена, вялікі за пытанне. Ну, па шчырасці, калі на яго так грунтоўна адказваць, то можна доктарскую дысертацыю, а можа нават і габілітацыю напісаць. Ну, па-першае, наконт асаблівасці беларускай сітуацыі. Я думаю, што ўся асаблівасць, яна толькі вось у палітычнай спецыфікі, якая адпаведна накладае адбітак на публічную гістарычную палітыку. І наогул на тое, што адбываецца у публічнай сферы. У іншым вялікай асаблівасці я не бачу. І структурна это тыя самыя праблемы, якія пераадольваюць усе, нават не толькі постсавецкія, але і постсацыялістычныя краіны у дачыненні да яўрэйскай спадчыны. І, адпаведна, вось гэтая лакальная нізавая ініцыятыва, яна, я б сказаў, што яна паўсюль патрабуе падтрымкі, дапамогі, стымулявання і гэтак далей. І проста дзесьці гэтая падтрымка, яна сапраўды льецца, і вынікі гэтай падтрымкі мы сёння бачым і ў Польшчы, і ў Літве, і так ці інакш ва ўкраіне. У Беларусі з гэтым нашмат складаней. І тыя вось адзінкавыя расткі, то бок мы можам пералічыць тыя тры эксперты з Беларусі, якія сёння сабраліся, і Тамара, і Інна, і я, мы, напэўна, утрох можам пералічыць усе ініцыятывы, якія ёсць, і гэта будзе, можа, 10, максімум 15, калі мы усе ўжо ўлічым на ўсю краіну. І гэта, безумоўна, вельмі мала. Таму працаваць з мясцовымі жыхарамі, я кажу як аўтсайдер, у сэнсе, што я не належу да гэтых суполак, я імкнуся ім дапамагаць. І, зрэшты, мне здаецца, што тут не трэба нічога звыш натуральнага. Тут дастаткова проста паказваць гэтым людзям іншую перспектыву, паказваць метады працы. То бок займацца, в прынцыпе, дастаткова займацца простым папулярызатарствам і уключаць іх вось у гэты, што адносна проста. Што больш складана, гэта уключаць іх у агульна-усходнееўрапейскі кантэкст працы з гэтай спадчынай. Да тое, чым мы так ці інакш займаліся, я ўпэўнены, што будзем займацца у будучыні, ужо недалёкай. Так што, я збольшага аптыміст. Дзякуй. Тамара, як вы думаеце? Мой опыт говорить про тое, што
у Беларусі ўжо адбылася легалізацыя яўрэйскай гісторыі. Легалізацыя, пад словом легалізацыя я маю на ўвазе праекты, якія былі рэалізаваны ў розных накірунках. Напрыклад, рэстаўрацыя Гродзенскай сінагогі. Гэта была прыватная ініцыятыва, гэта былі прыватныя грошы. І зараз гэта сінагога з'яўляецца цэнтрам, дзе можна даведацца пра яўрэйскую гісторыю Гродна, дзе адбываюцца розныя праекты, і створаны ў Гродна цэнтр талерантнасці ў мінулым годзе. Дзейнічае фактычна моладзевы яўрэйскі фонд пад назвай Кіслеў. То есть гэта гаворыць пра актывізацыю грамадскай ініцыятывы. Калі мы возьмем Новагрудак, напрыклад, у 2007 годзе створаны музей яўрэйскага супраціўлення. Гэты музей пачаўся з экспазіцыі ў бараку, але зараз ён ужо ператвараецца ў мемарыял, таму што ўся тэрыторыя 200 метраў даўжыня тунэлю, яна запаўняецца пэўнымі аб'ектамі. На грошы, там я бачыла пытанне, наконт ці можна выкарыстаць настальгічны турызм. Гэта дрэнная назва на самой справе, таму што яўрэі, якія прыязджаюць у Беларусь, яны не турысты. У іх ёсць пачуццё, настальгічнае пачуццё, яны адчуваюць генетычную сувязь з Беларусю, з беларускай зямлёй. Гэта дакладна ведаю на шматлікіх прыкладах, але яны не турысты. Яны тут ходзяць па крыві, яны кажуць. І пагэтаму да гэтых людзей трэба ставіцца інакш, чым да турыстаў. І вось тое, што ці можна атрымаць дапамогу ад іх, фінансавую дапамогу на праекты, якія мы хочам рабіць тут, мы пабудавалі сцяну памяці ў музеі супраціўлення на грант, які атрымалі ад сямейнага фонда Кушнераў са Злучаных Штатаў Амерыкі. Я спадзяюся, што мы знойдзем сродкі для будаўніцтва нашага мемарыяла ў Налібоцкай пушчы, прысвечанага на месцы стаянкі да партызанскага атрада. Ёсць маленькія прыклады, напрыклад, Дзятлава, дзе сувязь з яўрэйскай абшчынай выхадцаў з Дзятлава, яўрэяў у Ізраілі і з прыватнымі асобамі, можна так сказаць, у горадзе паспрыяла таму, што ўзнік школьны музей. Зараз ён перабудавана экспазіцыя на спонсарскія сродкі, якія атрымалі таксама ад выхадцаў з Дзятлава. Але што яшчэ больш важна, вось гэта легалізацыя яўрэйскай гісторыі, яна уцягвае ў гэты працэс улады. У Дзятлаве захаваліся яўрэйскія могілкі. І многія гады выхадцы з Дзятлава ў Ізраілі збіралі грошы, прысылалі ў Беларусь, каб нехта касіў, там прыбіраў гэтыя могілкі. Сёння гэта робяць камунальныя службы. Упершыню ў гэтым годзе яны гэта зрабілі па ўласнай ініцыятыве, таму што з-за ковіду вось гэта сувязь неяк перарвалася і не было сродкаў у людзей, якія рабілі гэта раней, працягваць справу, і гэта зрабілі камунальныя ўлады. Я лічу, што працэс ідзе, і сапраўды вось гэта Магдалена вельмі слушна заўважыла, што у Беларусі сітуацыя іншая, у Беларусі адносіны іншыя. Ведаеце, што мне казалі не яўрэі, калі мы адчынілі музей супраціўлення? Яны мне казалі дзякуй. Дзякуй за тое, што вы гэта зрабілі, таму што цяпер мы можам аб гэтым гаварыць. Вельмі складаная гісторыя 20-го стагоддзя. І яна сапраўды вельмі траўматычная. Гісторыя яўрэяў увогуле гэта асобае пытанне, але я адчула некалі патрэбу, некалі гэта было ўжо 10 гадоў таму назад, правесці канферэнцыю «Яўрэйская гісторыя і культура як частка гісторыі і культуры Беларусі». Вось гэта мэта, якая недзе яшчэ далёка наперадзе, да якой мы ідзем. Каб людзі, якія жывуць у Беларусі сёння, адчулі, што гэта частка нашай гісторыі і частка нашай культуры. Увогуле, трэба сказаць, што стаўленне і да беларускай гістарычнай спадчыны ў нас не вельмі. Што казаць уже пра яўрэйскую спадчыну.
але людзі, якія гэта разумеюць, яны павінны нешта рабіць, і тады працэс не перарвецца. Дякую. Степан, ты хотел прямо отнестись? Так, ласка, зараз, и потом я и не буду пытаться. Так, я хотел отнестись до ностальгічного туризму. Я, паводле моих назиранняў, вось яўрэйская спадчына ў Беларусі акурат адносіцца да той катэгорыі, пры абмеркаванні якой акурат уже склаўся пэўны троп, пэўны набор устойлівых выказванняў. І найчасцей першае, што чуеш пры абмеркаванні ў любым горадзе, гэта вось пра ностальгічны турызм, пра амерыканскія фонды, пра ізраільскія фонды. І калі паглядзець выступы нават нашых чыноўнікаў, дзяржслужбоўцаў, то і яны таксама пра гэта ўвесь час кажуць. І галоўны пасыл іх, што мы не супраць, калі будуць прафінансаваныя гэтай працы. І сапраўды бываюць выпадкі адзінкавыя, калі яны такім чынам фінансуюцца звонку. Вось мой тэзіс і тое, што я прапагандую, это тое, што гэтая спадчына мусіць быць перадусім сваёй уласнай. І сродкі, прынамсі, ініцыяваныя гэтай праекты мусяць быць на ўнутраныя сродкі. І толькі тады будзе гэта перадоленне. І ў гэтым будзе большы сэнс для менавіта мясцовай супольнасці і гарадскога развіцця. Вось я толькі пра гэта хацеў дадаць. Vielen Dank, Степан. Ich lese jetzt zwei Fragen an ihn. Дякую, Степан. Яшчэ два пытання у нас. Віктор Шадурскі задаў пытанне, яно ўжо было, на яго ўжо адказ быў атрыманы. Пытанне Лауры Лёв. Вы рассказали про проект Тамар Роглов у ІУІ, і што у гэтым якая была рэакцыя на тое, што былі балючыя тэмы закранутыя. І я хочу яшчэ таксама пытанне задаць са свайго боку. Магда сказала про тему public history і пытанне, якая публічнасць ёсць у гэтых невялічкіх супольнасцях. З аднаго боку я бачу інстытуцыйная актыўнасць, дзяржаўная арганізацыя, культурная арганізацыя, і Інна показала, што ёсць людзі, якія збіраюцца і зацікаўлена займаюцца гэтымі праектамі. Тое, што паказаў Сцяпан, таксама вельмі важна, каб хтосьці звонку прыехаў. І я хацеў бы запытацца, як гэта ўсё ўзаемазвязана. Ці ёсць нейкая грамадскасць, дзе сапраўды вядзецца агульная дыскусія, ці гэта хутчэй неяк у паралельных рэчаіснасцях у адным і тым жа месцы? Ці ёсць, у якіх прасторах вядуцца гэтыя дыскусіі? Напрыклад, якая была сітуацыя падчас гэтага праекту? Інна, калі ласка, вы. Дзякую за пытанне. Сапраўды, проект Тамар Рогов закранаў гэтыя балючыя, гэтыя так званыя пытанні цяжкай гісторыі. Хочу падкрэсліць, што ў нашых інтэрв'ю з мясцовай негабрэйскай супольнасцю, хто быў сведкамі гэтага спектакля, аказалася, што гэтыя меседжы яны не ўспрынялі і не зразумелі. Таму што яны ніколі не сутыкаліся з такой трактоўкай саўдзелу мясцовага насельніцтва у гвалце, у падзеле габрэйскай маёмасці. Гэты спектакль іх уразіў менавіта паказам штодзённага жыцця даваеннага, паказам трагедыі, якую перажылі габрэі.
але сярод негабрэйскіх удзельнікаў гэтага спектакля не было вось гэтага разумення, што тут быў пасыл стваральнікаў, аўтараў гэтага праекта, да, гэтых цяжкіх пытанняў саўдзелу. Вось габрэі, которые выехалі з Іўя ў хуткім часе пасля гэтага спектакля, яны часткова разумелі гэты пасыл, хаця таксама не заўсёды. У размове з намі Тамара Барадач таксама аспрэчвала вось гэтую ідэю, што Тамар Рогов імкнулася закрануць вось гэтыя балючыя пытанні. Абмеркаванне ў мясцовай супольнасці як гэтага спектакля, я думаю, што не адбывалася ў публічнай прасторы, акрамя вось афіцыйных СМІ. Немагчыма, а дакладна былі такія ўжо мясцовыя размовы паміж сабою у людзей. Але ўсё ж такі мне здаецца, што грамадства ў 94-м годзе, мясцовая супольнасць, яна не была падрыхтаваная для пастаноўкі такіх праблемаў. Магчыма, вось цяпер у сённяшні час гэта тэма, яна прагучала больш зразумела для мясцовай супольнасці. Und wie sieht es in Новогрудок aus, Tamara? Also in welcher Form? А як гэта выглядае ў Новаградку? Тамара, як там мясцовая грамадскасць рэагуе на тэмы яўрэйства? Нават наш праект, які мы зараз рэалізуем, гэты помнік праведнікам, ён жа пра гісторыю ўзаемаадносін людзей. Ён пра гісторыю польскай сям'і. Помнік будзе ўстаноўлены на месцы, дзе жыла сям'я Баброўскіх. Гэта польская сям'я, якая пацярпела за тое, што яны дапамагалі яўрэям. То есть бацькоў забілі, 5 дзяцей трапілі ў канцлагер Гросрозен. Вось, і адзін з іх не вярнуўся з гэтага лагера. А дом спалілі, і падчас аблавы, калі прыйшлі паліцаі ў дом ці немцы, мы нават не ведаем дакладна хто. Вось там знайшлі жанчыну, яўрэйку з 2 дзецьмі, і жанчыну і адну дачку забілі, а адна засталася ў жывых і жыве зараз у Ізраілі. То есть вот праз такія рэчы мы адкрываем для сябе сапраўдную гісторыю. Праз будаўніцтва гэтага помніка, у якім удзельнічаюць 25-30 чалавек фізічна, і пра які мы ўвесь час пісалі, таму што збіраліся сродкі, і сустракаліся з многімі людзьмі, і гаварылі з многімі людзьмі. То есть вот праз дзейнасць можна змяніць адносіны. І я лічу, што гэта самы дзейсны спосаб на дадзены момант. Тое, што мы чакаем, як сказаў Сцяпан Стурэйка, каб гэта пайшло зверху ад уладаў і падтрымка была, і гэта ўзышло бы адразу на іншы ўзровень, гэта праўда. Але пакуль гэтага не адбылося, тое, што ідзе знізу, яно мае вялікую вагу. Яно змяняе адносіны да мінулага і запаўняе сапраўды вялікія прабелы ў нашай гісторыі. Ведаеце, я занялася гісторыяй вайны, гісторыяй акупацыі Новагрудчыны. Увогуле, дзякуючы таму, што я сутыкнулася з гісторыяй Халакосту. І толькі дзякуючы таму, што я даведалася, што адбывалася з яўрэямі, я пачала разумець агульную сітуацыю. І вось гэта з'яўляецца вельмі моцнай матывацыяй для настаўнікаў, якія ўдзельнічаюць у семінарах. Семінары мы праводзілі ў Новагрудку з удзелам экспертаў з Масквы, з Ізраіля, з Лондона. І гэта адразу зрабіла, ведаеце, такі вот поток ініцыятыў нарадзіўся на месцах, людзі, вяртаючыся дадому, настаўнікі, яны пачыналі капаць у сябе там. І я магу назваць дзесяткі такіх ініцыятыў, якія да гэтага часу існуюць. Таму што аднойчы, зачапіўшыся за гэту гісторыю, спатыкнуўшыся аб яе, немагчыма адысці. Ich wollte das nochmal verbinden mit einer Frage, die Я хацеў яшчэ гэта звязаць з пытаннем Алесі ў чаце.
якім чынам сёння звязаныя палявыя актыўнасці, палявыя даследаванні, пра якія мы столькі пачулі, з тэарэтычнымі даследаваннямі, з, скажем так, афіцыйнай гісторыяй. Гэта пытанне ўжо закраналася сёння. Тамара згадвала гэта, што насамрэч і з беларускай культурнай спадчыны таксама не ўсё так добра з яе захаваннем. Дык вось я хацеў яшчэ раз спытаць цябе, Сцяпан, як чалавека, які спрабуе якраз такі з навуковай перспектывы, няхай сабе і седзячы ў Вільнюсе, прапрацаваць гэтую ролю навукі ў Беларусі сёння. Это ж не выпадкова, што ты вымушаны працаваць у Вільнюсе. Што ты скажаш, ці ёсць рэальная значнасць у гэтым дыскурсе тых навуковых устаноў, якія зараз сядзяць у Беларусі, знаходзяцца ў Беларусі? І вось гэтае пытанне, калі хочаш, закрані яўрэйская культурная спадчына, уласна беларуская культурная спадчына. Это такое пытанне, конечно, якое нас вядзе да іншага пытання, што ёсць афіцыйная гісторыя ці там афіцыйны погляд на гісторыю, наколькі ён там прадстаўлены і як яго наогул схапіць, ці гэта там падручнік гісторыі у школе, ці гэта праграма там па ідэалогіі, распрацоўкі ідэалагічных аддзелаў, ці што, бо я ведаю толькі, я насамрэч не чытаю гэтага ўсяго і не асабліва цікаўлюся. Я ведаю працы маіх калег, якія усцяж яшчэ працуюць у дзяржаўных установах, і мне здаецца, што яны таксама не чытаюць вось гэтых распрацовак, і можа яны і маюць пэўныя абмежаванні на даследаванне, але яны не замінаюць ім публікаваць важныя, сапраўды значныя навуковыя тэксты. І я хацеў яшчэ крыху, адказваючы на гэта пытанне, я хацеў яшчэ крыху на папярэдняе пытанне адказаць, бо яны знітаваныя, на мой погляд. Што мы разумеем пад грамадскасцю ці пад супольнасцямі мясцовымі? Бо калі, напрыклад, мы пэўныя думкі укідвалі у сацыяльныя сеткі ашмянскія, і там былі пэўныя абмеркаванні ад ordinary people, звычайных людзей, то там, канешне, разброс меркаванняў быў вельмі тыповы, калі мы наогул кажам пра габрэйскую спадчыну. Але адначасова з гэтым у 18 годзе мы зладзілі семінар у музеі, на тэрыторыі музея. На працягу цэлага рабочага дня мы сабралі 16-18 чалавек, і там былі дырэктар бібліятэкі, дырэктар дома культуры, былы дырэктар мясакамбіната, на хвіліначку завіталі з гарвыканкама, завучы са школы. Гэта мясцовая грамада, і гэта то, што называецца opinion makers. Гэта людзі, якія, думка якіх можа на нешта сапраўды паўплываць. Яна інстытуцыялізаваная. І мы задавалі ім 3 паслядоўныя пытанні. І першае пытанне было, чаго у цэлым не хапае ашмянам у культурнай прасторы. Другое пытанне было, што ёсць габрэйская спадчына сёння для горада. І ўжо толькі трэцяе пытанне, якое вы бачыце сінагогу праз 20 гадоў. І я хочу сказаць, што гэтае абмеркаванне, яно было суперадказным, з разуменнем гістарычных складанасцяў, з разуменнем адміністрацыйных складанасцяў, як мы можам гэтым кіраваць. І вось ашмянская, вось такая грамада, напаўафіцыйная грамада, яна сабе
па-за ўсімі гэтымі афіцыёзнымі дыскурсамі у прасторы музея яна себе показала надзвычай зацікаўленай і надзвычай актыўнай і гэтак далей. Вось, так што іншая справа, чаму гэта далей не пайшло. Вот гэта іншая справа. Але тут вот можна разважаць і розныя даваць на гэта адказы. Ich denke, dass du auch natürlich die Frage selber beantwortet hast. Ну што ж, тады, значыць, ты сам адказаў на пытанне наконт таго, што зроблена для далейшай рэстаўрацыі сінагогі. Всё ж асноўны імпульс сыходзіў звонку, ад навукоўцаў. Інна, да цябе пытанне. Ты займалася мястэчкамі, як гэта называецца па-беларуску. Ты цяпер паглядзела на Іўе, на мір з перспектывы Штэтла. Як ты ацэньваеш ролю навукі, навуковых даследаванняў для таго, каб абуджаць грамадскую цікавасць? Дзякуй за пытанне. Канешне, роля навуковых даследаванняў тут можа быць велізарнай, і, на жаль, у нас афіцыйная беларуская гістарыяграфія, яна якраз пазбягае такіх габрэйскіх тэм. У нас да сённяшняга дня дысертацыя на тэму габрэйскай гісторыі, культуры, яна лічыцца не дысертабельнай. Вельмі складана абараніцца па такой тэме. З усіх таких яўрэйскіх, габрэйскіх аспектаў гісторыі, можа, найбольш у афіцыйным кантэксце была даследавана тэма Халакоста ў такім звычайна афіцыёзным падыходзе. А такія сур'ёзныя габрэйскія даследаванні, яны з'яўляліся, як правіла, у выніку намаганняў такіх канкрэтных даследчыкаў без падтрымкі інстытуцый. Я б хацела ўзгадаць тут светлай памяці маю калегу і сяброўку Вольгу Сабалеўскую, якая шмат гадоў займалася даследаваннем штодзённага жыцця габрэяў 19 стагоддзя, але яна гэта рабіла не дзякуючы падтрымкі універсітэта альбо там акадэміі навук, а якраз насуперак гэтым установам дзяржаўным. А мясцовыя ініцыятывы, яны якраз павінны абапірацца на вынікі навуковых даследаванняў. І тут роля навукі не толькі такой дакументальнай, архіўнай работы, але і палявых даследаванняў, яна велізарная. Ну, на жаль, у нас такіх даследаванняў пакуль яшчэ вельмі мала. Vielen Dank für diesen wichtigen Einblick in das, was... Шчыры дзякуй за тое, што вы паказалі гэта, што зараз змяняецца ў Беларусі у перспектыве даследавання і захавання яўрэйскай спадчыны. І я думаю, якраз такі праект Тамары Вяршыцкай абяцае вельмі цікавыя вынікі. Будзем чакаць. Гэта сапраўды важна і выдатна, што ў Наваградке ўжо сёння склалася гэтая традыцыя памяці пра яўрэйскае супраціўленне. Зычым вам поспеху. Ну, а Сцяпану Стурэйку зычым, каб ён змог ўсё ж працягнуць свой праект у Ашмянах. Умовы не самыя простыя, умовы не самыя спрыяльныя, але я спадзяюся, што гэта атрымаецца. Ну, а ад Інны Соркінай і Магдаліны Валігорскай будзем чакаць іх публікацыі, якая пашырыць нашы веды і створыць кантэкст для далейшых даследаванняў і актыўнасцяў. Цяпер, перш чым я аддам слова Анке Хільбреннер, я хацеў вам паказаць яшчэ карту Google.
паказвае нам цяпер, якім чынам дабрацца з Берліну да Наваградка. І чаму я взяў якраз Google, глядзіце. Трэба ўсяго толькі там менш за 11 гадзін на машыне, але вы ведаеце, там на аўтабане А2, тое, што ў Польшы называецца аўтастрадай вольнасці, там усюды будоўля, але цяпер прыходзіцца, мы не можам праехаць наўпрост да Наваградка, таму што памежны пераход Кузніцы Беластокскай праз усім вядомыя падзеі цяпер зачынены. Так што у гэты момант палітычная сітуацыя ускладняе нам наведванне тых месцаў, дзе працуюць нашы калегі Наваградка і Ашмян. І таму дзякую вам яшчэ раз за тое, што вы хоць віртуальна перанеслі нас у гэтае месца. І так, Анка, табе слова. Дзякую табе, Фелікс, за гэты заключнае такое абагульненне картаграфічнае. І я хачу яшчэ зрабіць маленькі экскурс у 19 стагоддзе. Публічная гісторыя, пра якую мы сёння столькі гаварылі, гэта тое, што практыкаваў Сімон Будны, які заклікаў нас шукаць, збіраць, даследаваць. То бок пачынаць вывучэнне гісторыі трэба са збору матэрыялу. Перш мы зможам пераходзіць да тэарэтычных высноваў. І потым вяртаць гэта ў грамадскасць. Так што я думаю, што гэта замкнёны такі цыкл. І я вельмі рады, што нашы сённяшнія госці шруюць якраз такі на гэтай ніве. Я дзякую усім нашым гасцям, рэферэнтам, нашым арганізатаркам, Алесе Беланович-Пец, Паліне Мізун, нашым перакладчыкам і, вядома ж, усім удзельнікам, якія сёння былі з намі. Сёння мы зноў трохі не ўклаліся ў нашы часовыя рамкі, але, я думаю, нам усім было цікава. Я зычу вам усяго найлепшага і кажу да пабачэння.